Przyjmij te nasze pienia, święty Archaniele, które Ci oddajemy, my Twoi czciciele, oby należna to. Wdzięczność, gorąca miłość wciąż się powiększała. Wspieraj nas modlitwami, w walce dodaj męstwa, walczących doprowadzaj do chwały i zwycięstwa, byśmy miejsca upadłych aniołów zdobyli i z Tobą wiecznie Boga w niebiosach chwalili. I z Tobą wiecznie Boga w niebiosach chwalili. Książę niebios Michale Archaniele Święty, pomnij zawsze na nas i módl się za nami po wszystkie dni do Syna Bożego. Ubłogosławień Cię Boże w zgromadzeniu aniołów Twoich. Módlmy się, Boże, który w porządku przedziwnym wkładasz obowiązki na aniołów i ludzi. Pozwól z dobroci swojej, aby aniołowie, którzy nieustannie są przy Tobie dla wykonania rozkazów Twoich, stali się gorliwymi opiekunami zbawienia naszego przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Pomoc Boża, opieka Najświętszej Panny Maryi, Świętego Michała Archanioła, niech będą zawsze z nami, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Książę niebieski, święty Michale, bądź i patrona, niech nas pomoże Twoja obrona. Uśmierz czartowską, zuchwalość srogą, bądź przewodnikiem, bądź nam i drogą. Uśmierz czartowską, zuchwalość srogą, bądź przewodnikiem, bądź nam i drogą. Któż jak Bóg, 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 któż jak Bóg. Przesławny wodzu chówców niebieskich, strącasz złe moce w otchłań ciemności, prowadź Michale ręką zwycięską, by Boży lud szedł drogą świętości. Któż jak Bóg, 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 któż jak Bóg. Miej nas w opiece, o Archaniele, broń przed podstępem, zdradą szatana, z Tobą zwycięstwo, Tyś jest obroną, z Twoją pomocą zło pokonamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Zmiłuj się nade mną, Boże, bo prześladuje mnie człowiek, uciska mnie w nieustannej walce. Tymi słowami antyfony na wejście rozpoczynamy mszę świętą, podczas której modlimy się w następujących intencjach. Pierwsza intencja: modlimy się za zmarłego Wacława Gajdanowicz, czwarta rocznica od jego śmierci. I druga intencja: modlimy się za zmarłą Annę Zajączkowską, szósta rocznica od jej śmierci, i za wszystkich zmarłych z rodziny, prosząc dobrego Boga o miłosierdzie, o życie wieczne w Królestwie Niebieskim dla tych zmarłych. Aby godnie uczestniczyć w Najświętszej Ofierze, uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty z niewysławioną hojnością napełniasz nas błogosławieństwem. Spraw, abyśmy, porzuciwszy złe przyzwyczajenie, rozpoczęli nowe życie i w ten sposób przygotowali się do udziału w chwale niebieskiej. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чытанне кнігі прарока Даніэля. У тыя дні жыў у Бабілоне чалавек па імені Ёакім. Ён ажаніўся з дачкою Хелкія, якую звалі Зузанна, вельмі прыгожай і богабаязнай. Бацькі яе былі справядлівыя і выхоўвалі сваю дачку ў адпаведнасці з законам Маісея. Ёакім быў вельмі багаты і меў сад, прылеглы да дому, і прыходзіла да яго шмат юдэяў, таму што з усіх ён адзначаў найбольшую пашанай. У той год прызначылі суддзямі двух старэйшын з народа. Гэта праз іх казаў Пан: «Беззаконне выйшла з Бабілёну ад старэйшын суддзяў, якія лічылі сябе кіраўнікамі народа». Яны часта наведаліся ў дом Ёакіма, да якога прыходзілі таксама ўсе, хто меў судовыя справы. Калі людзі вярталіся апоўдні, Зузана выходзіла прайсціся па садзе свайго мужа. Старэйшыны бачылі, як яна штодня выходзіла і праходзілася, і пачалі прагнуць яе. Аднойчы, калі яна чакала зручнага дня, яна выйшла, як заўсёды, калі з двумя служанкамі, і хацела выкупацца ў садзе, таму што была спёка, і не было там нікога, акрамя двух старэйшын, якія схаваліся і падглядвалі за ёй. Яна ж сказала служанкам: «Прынясіце мне алей і духмянасці і зачыніце дзверы саду, каб я магла выкупацца». Калі ж служанкі выйшлі, два старэйшын усталі, падбеглі да яе і сказалі: «Вось дзверы сада зачынены, ніхто нас не бачыць. А мы прагнем цябе, таму згадзіся з намі і аддайся нам. Калі ж адмовішся, мы засведчым супраць цябе, што ты была з юнаком». І пагэтуль загадала служанкам выйсці. Зузана уздыхнула і сказала: «Я ў цалкам безысходным становішчы. Калі зраблю гэта, то смерць мне. Калі не зраблю, то не уцяку з рук вашых. Аднак лепей, калі я не зраблю гэтага і не патраплю ў вашыя рукі, чым зграшу перад абліччам Пана». Тады Зузана гучна закрычала, і абодва старэйшыны таксама закрычалі супраць яе. Адзін з іх пабег і адчыніў дзверы саду. Людзі з дому пачулі крык у садзе і кінуліся да бакавых дзвярэй, каб убачыць, што з ёй здарылася. Пасля таго, як старэйшыны сказалі свае словы, слугі пачырванелі ад сораму, бо ніколі яшчэ ніхто не гаварыў такога пра Зузанну. У наступны дзень, калі сабралі людзей у доме яе мужа Йоакіма, прыйшлі таксама абодва старэйшыны, поўныя беззаконных намераў забіць Зузану, і сказалі перад людзьмі: «Пашліце па Зузану, дачку Хелкія, якая ёсць жонка Йоакіма». І паслалі. Яна прыйшла з бацькамі сваімі і дзецьмі і ўсімі сваімі раднымі. Плакалі як свае, так і ўсе, хто яе бачыў. Тады абодва старэйшыны сталі пасярод людзей і ўсклікалі свае рукі на яе галаву. І ўсклалі свае рукі на яе галаву. Яна ж праз слёзы глядзя ў неба, таму што сэрца яе спадзявалася на Пана, і сказала старэйшыны: «Калі мы адны прыходзілі па садзе, увайшла яна з двумя сваімі служанкамі, зачыніла дзверы і загадала служанкам выйсці. Тады падышоў да яе юнак, які хаваўся, і лёг з ёю. Мы знаходзіліся ў канцы сада, і калі ўбачылі беззаконне, падбеглі да іх. І хоць мы бачылі іх разам, не здолелі яго схапіць, бо ён быў мацнейшы з нас, і, адчыніўшы дзверы, кінуўся наўцёкі. Калі ж мы схапілі яе, пыталіся, што гэта за юнак, але яна не расказала нам. Пра гэта мы сведчым». Сход паверыў ім як старэйшынам народа і суддзям, і асудзілі яе на смерць. Тады Зузанна голасна ўсклікнула: «О вечны Божа, Ты знаўца патаемнага, які ведае ўсё, перш чым яно станецца. Ты ведаеш, што яны далі фальшывыя сведчанні супраць мяне, і вось я паміраю, хоць не зрабіла нічога, у чым яны падступна вінавацяць мяне». І Пан выслухаў яе голас. І калі павялі яе на смерць, Пан абудзіў у маладым хлопцы па імені Даніэль Святы Дух, і ён закрычаў гучным голасам: «Я чысты ад яе крыві». Тады ўсе людзі павярнуліся да яго і спыталіся: «Што ты меў на ўвазе?» Ён жа стаў пасярод іх і сказаў: «Ці вы такія неразумныя, сыны Ізраэля, што без допыту і выстаўлення асудзілі дачку Ізраэля? Вярніцеся ў суд, бо яны фальшыва сведчылі супраць яе». Усе людзі паспешліва вярнуліся ў суд. І сказалі яму старэйшыны: «Хадзі, сядзь паміж намі і раскажы нам, таму што Бог даў табе старшынство». І сказаў ім Даніэль: «Аддзяліце іх падалей аднаго ад другога, і я дапытаю іх». Калі ж іх аддзялілі аднаго ад другога, паклікаў першага з іх, сказаў яму: «О застарэлы у зле, цяпер выяўляецца грахі твае, што чыніў ты раней, праводзячы несправядлівыя суды, асуджаючы нявінных і апраўдаючы вінаватых. Хоць Пан казаў: „Нявіннага і справядлівага не забівай“. А цяпер, калі ты сапраўды бачыў яе, скажы, пад якім дрэвам ты бачыў іх разам?» Той адказаў: «Пад масціковым». Даніэль адказаў: «Добра ты схіліў са сваю галаву, таму што анёл Божы ўжо атрымаў пасуд ад Бога і рассячэ цябе напапалам». Адаслаўшы яго, Даніэль загадаў прывесці другога і сказаў яму: «Нашчадак Ханаана, а не Юды, прыгожасць звяла цябе, а пажадлівасць перавярнула тваё сэрца. Гэтак вы рабілі з дачкой Ізраэля, і яны ад страху аддаваліся вам. Але дачка Юды не змірылася з вашым беззаконнем. Цяпер жа скажы мне, пад якім дрэвам ты застаў іх на учынку?» Той адказаў: «Пад дубам». Даніэль адказаў яму: «Добра схіліў ты на сваю галаву, бо чакае анёл Божы з мячом у руцэ, каб рассячы цябе напапалам і знішчыць вас». І ўвесь сход гучна закрычаў і благаславілі Бога, які ратуе тых, хто спадзяецца на яго, і паўсталі на двух старэйшын, бо іхнімі уласнымі вуснамі Даніэль даказаў, што яны далі фальшывае сведчанне, і ўчынілі з ім так, як яны самі падступна зрабілі бліжняму. Каб выканаць закон Маісея, забілі іх, і ў той дзень была ўратавана нявінная кроў. Гэта Слова Божае. Nic mnie nie trwoży, bo Ty jesteś ze mną. Nic mnie nie trwoży, bo Ty jesteś ze mną. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wodę, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Nic mnie nie trwoży, bo Ty jesteś ze mną. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach, przez wzgląd na swoją chwałę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą. Nic mnie nie trwoży, bo Ty jesteś ze Стул для мне заставяш на очах мых врогов, намащаш ми гловину олейкем, келих мой пэўны по бжэгі. Ніц мне не трвожи, бо Ты єсте зе мном. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Nic mnie nie trwoży, bo Ty jesteś ze mną. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi: nie chcę śmierci grzesznika, lecz pragnę, aby się nawrócił i miał życie. Chwała Tobie, Słowo Boże. Пан з вамі. I z duchem Twoim. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Chwała Tobie, Panie. У той час Езус пайшоў на Аліўную гару, а раніцай зноў з'явіўся ў святыні, і ўсе людзі ішлі да яго, а ён сеў і вучыў іх. Прывялі тады кніжнікі і фарысеі да яго жанчыну, якую злавілі на чужалостве. Паставілі яе пасярэдзіне і сказалі яму: «Настаўнік, гэтую жанчыну злавілі на чужалостве, а Майсей наказаў нам у законе каменаваць такіх. А ты што скажаш?» Яны казалі гэта, бо выпрабоўвалі яго, каб мець у чым абвінаваціць яго. Але Езус, схіліўшыся, пісаў пальцам па зямлі. Калі ж пыталіся ў яго далей, ён выпрастаўся і сказаў ім: «Хто з вас без граху, няхай першы кіне ў яе камень». І зноў, схіліўшыся, пісаў па зямлі. Яны ж, калі пачулі гэта, выйшлі адзін за адным, пачынаючы са старэйшых. Застаўся адзін Езус і жанчына, якая стаяла пасярэдзіне. Езус выпрастаўся і сказаў ёй: «Жанчына, дзе яны? Ніхто не асудзіў цябе?» Яна адказала: «Ніхто, Пане». Езус сказаў ёй: «І я не асуджаю цябе, ідзі і адгэтуль больш не грашы». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Дарагія браты і сёстры, пачулі цяпер прыпавесць, гісторыю пра жанчыну, якую злавілі на чужалостве. І сёння Касцёл нам прапануе гэты ўрывак для разважання. У гэтым фрагменце мы таксама бачым незвычайную постаць Езуса Хрыста. Евангелие ставіць нас перад жывой, балючай сцэнай. Да Езуса прыводзяць жанчыну, злоўленую на граху. Яе віна здаецца вядомая, відавочная. Закон таго часу таксама ясны. Такую жанчыну трэба было закідаць камянямі. Усё выглядае проста, але толькі для тых, хто кіруецца толькі літарай закона. Такімі былі фарысеі. Яны не столькі шукаюць праўды, калі хочуць злавіць Езуса. Для іх не было цэллю апраўдаць ці выясніць справу гэтай жанчыны, але першым было злавіць Езуса. Яны выкарыстоўваюць гэту жанчыну як сродак для дасягнення сваёй мэты, каб абвінаваціць Хрыста і паставіць пад сумнеў яго місію, яго навуку. З другога боку мы бачым Хрыста, які ў цішыні нешта піша пальцам па зямлі. І спачатку нічога ім не адказвае, а потым устае і кажа: «Хто з вас без граху, першы кіньце камень». Што ён хоча сказаць? Што гэта азначае для нас? Езус не спяшаецца з адказам. Ён не дае хуткіх і павярхоўных рашэнняў. Ён ставіць пытанне і дае прастору для нашага сумлення, каб мы самі сабе далі адказ, каб пачулі унутраны голас, які кажа нам: «Застаў усе справы і паглядзі на сябе, ачысціся ад сваіх грахоў». На гэтым Евангелие не заканчваецца. Калі ўсе абвінаваўцы разышліся, застаюцца толькі двое: Езус і гэтая жанчына. Сустракаюцца грэшнасць і міласэрнасць. І гэта вельмі такі глыбокі момант, момант асабістага спаткання з Богам. Жанчына, якая, напэўна, адчувала сорам, напэўна, адчувала і чакала асуджэння, чуе іншыя словы, яна чуе: «Я не асуджаю цябе. Ідзі і больш не грашы». У гэтых словах адкрываецца сапраўднае аблічча Бога. Ён не той, хто карае і асуджае. Бог — это той, хто дае новы пачатак. Ён дае новы шанец, новую магчымасць, магчымасць стаць лепшым. Але важна заўважыць: Езус не кажа, што грэх — это нешта нязначнае. Ён кажа: «Не грашы больш. Усведамляй сабе, што ты зрабіла, і не грашы больш». Гэтае слово скіравана сёння і для кожнага з нас, бо мы часта бываем падобны да фарысеяў. Хутка судзім, лёгка асуджаем і бачым чужыя грахі і памылкі. Але цяжэй паглядзець на сябе. З іншага боку, кожны з нас можа знайсці сябе ў гэтай жанчыне, з уласнымі слабасцямі, грахамі, страхамі. І можа, нам часам здаецца, што Бог толькі асуджае нас, але сёння Езус кажа кожнаму з нас: «Я цябе не асуджаю, але усведамляй сабе, што ты чыніш грэх, але папраўляйся з гэтага». Гэтае слово асабліва важнае зараз, калі мы набліжаемся да святаў Вялікадня, да святаў Пасхі. Гэта час для паяднання з Богам, скарыстання са святой споведзі. Гэта час асабістага спаткання з міласэрным Хрыстом. Евангелие вучыць нас двум рэчам. Па-першае, не асуджаць іншых, а па-другое, не баяцца прыйсці да Бога са сваёй слабасцю, бо Ён не адштурхне, але падыме. Езус кажа: «Ідзі і не грашы больш». Толькі гэта не загад, але запрашэнне да новага жыцця. Няхай гэтыя словы Евангелля дапамагаюць нам сёння і праз гэтыя дні Вялікага посту лепш прыгатавацца да святаў Вялікадня, да святаў Пасхі і, можа, хоць на трошку змяніць сваё жыццё. Амен. У гэты час паяднання і ласкі ўзнясём нашыя просьбы да Бога, які прагне збаўлення ўсіх людзей. Молімся за хрысціян, каб яны жылі ў еднасці паміж сабой і давалі свету прыклад веры і любові. Цябе просім. Молімся за спавядальнікаў, каб яны былі руплівымі даўцамі Божага прабачэння. Цябе просім. Молімся за закаранелых грэшнікаў, каб праз малітвы Касцёла яны навярнуліся да Бога. Цябе просім. Молімся аб міры, супакоі ва ўсім свеце. Цябе просім. Молімся за памерлых, асабліва падчас гэтай святой імшы за памерлага Вацлава Гайданович у чацвёртую гадавіну ад яго смерці, за памерлую Анну Заянчкоўскую у шостую гадавіну ад яе смерці, усіх памерлых сям'і, каб, дзякуючы Хрыстовай ласцы, яны дасягнулі хвалы збаўленых. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы не абгаворвалі нашых бліжніх. Цябе просім. Пане Божа, ты заўсёды з намі. Просім Цябе, дай свайму люду ўсё, што яму патрэбна для збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie, w krzyżu miłości nauka. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie, ni szuka. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie, ni szuka. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarą przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia. A także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Boże nasz Ojcze, daj nam zgromadzonym na sprawowanie eucharystycznej ofiary radośnie złożyć na Twoim ołtarzu serce oczyszczone przez pokutę, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami, I z duchem Twoim w górę serce. wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. Przez mękę Twojego Syna dałeś zbawienie całemu światu, który odtąd może wychwalać Twoją wielkość. Na krzyżu dokonał się sąd nad światem i zajaśniała potęgę Chrystusa ukrzyżowanego. Dlatego z aniołami wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie z radością, wolając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stało się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Памянтай, Божа, о Тваім Касцёле на цэлай зямлі, спраў, абы люд Твой узрастаў у міласці разам з нашым папежам Леонам, нашым біскупам Уладзіміжам oraz цэлым духавенствам. Памянтай таксама о нашых змарлых брацях і сёстрах, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, zmarłym Wacławie, zmarłej Annie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem, świętym Antonim i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Wszystkim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Rozmyślajmy dziś, wierni chrześcijanie, jako Pan Chrystus za nas cierpiał rany od pojmania, nie miał odpocznienia aż do skonania. Naprzód w ogrójcu wziął pocałowanie, tam Judasz zdrajca dał był katom znamien. Oto patrzajcie, Uciecho nasza. Módlmy się. Umocnieni laską Najświętszego Sakramentu prosimy Cię, Boże, oczyść nas ze złych skłonności, abyśmy naśladując Chrystusa zdążali do Ciebie przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Dziękuję za dar wspólnej modlitwy. Przyjmijcie z wiarą Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Jezu Chryste, Panie miły, o baranku tak cierpliwy, wzniosłeś na krzyż ręce swoje, gładząc nieprawości moje. Placz go, człowiecze mizerny, patrząc, jak jest miłosierny. Jezus, Jezus, na krzyżu umiera. Słońce, jasność swą zawiera. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.